Мы сёння. Ага, калі ласка. Есть пытанне, вось у Новым Запавеце, ну, Марку і, мабыць, у другіх Евангеллях, там бывае, што датычыць сна, там, ну, адразу ж прыходзіць на ум, гэта гісторыя пра тое, што не трэба спаць. І там, ну, зразумела, што там слова на драўнягрэцкай, але ж яно, што яно азначае? Звычайны сон. Чуваеце. Не, там ёсць это не спіццё, у Марка ёсць не спіццё адзін раз і некалькі разоў паўторана «чувайце». Адчуваеце? Чувайце. Ну, адчуваеце, чувайце, а, чувайце, чувайце. Бо Яно паўтараецца там шматкротна. Але гэта ж зусім іншая рэч. Гэта вот, у гэтым разуменні сон — гэта якраз процілегласць яснай свядомасці і здольнасці да дзеяння. Яно там у Марка, оно там яшчэ, конечно, шырэй ідзе, потому что там яшчэ вот, такая троху канатацыя ёсць, такая вот, овертоном такая ідзе, што люди спяць. У дзень, у ночы все роўна, што люди жывуць ключы. І ён іх будзе. Вот не, это не спіццё, не спіццё. Чувайце, чувайце. Не толькі і ў дадзены момант чувайце, вот гэтую ноч, але і гэта таксама ёсць, калі кажа Пётр: «Ці ж ты не мог вот трошачкі пачуваць са мной, да?» І заснуў. Але таксама за гэтым стаіць вялікае: ці ты не можаш быць са мной. Так што там это не то. Вот то, што мы з вами разглядалі сны, мы разглядалі хутчэй сны, якія маюць дачыненне да дзённай рэчаіснасці, якія там штосьці там ці могуць падказваць, ці папярэджваць, альбо быць зусім пустымі. Якраз вот і таксама за это вот, то, што мы чыталі пра пустыя сны, это якраз хутчэй такое засцярога не давяраць снам. Што сны, вот ён прыйшоў, сышоў, а вам жыць. Да? Мы думаем, што мы дамовіліся, што мы наступны будзем Марка робім. Мы тады будзем там всё рабіць. Вот мы як збіраліся, пачнем чытаць уже Біблію сёння. І таксама, вот мы таксама даўно вельмі збіраліся, і з тых ось просьбаў, якія былі, была гэта вельмі складаная кніга, вельмі чытаная, вядомая, складаная, і складанае даразуменне, якая выклікае вельмі многа спрэчак, это кніга Іова. Вот, вельмі складана пішацца. Вот, вельмі складана пішацца зусім. Вот. Калі транслітараваць іх, яно было так. В слабой позиции считается В. Кто не читал Иова? Большасць не читала. Значит, это будет, вот мы сегодня будем уводзіны рабіць. Значит, гэта будзе заданне на наступны раз. Самае першае, мы потым яшчэ паговорым пра заданне, але самае першае — это вельмі-вельмі уважліва прачытаць кнігу Іова. Яна у большасці Біблію перад псалмамі. А первая буква какая? Это видно, первая буква. Вот это алеф, першая, а далей і. Алеф, першая літара. Скажите, алеф — это зычна ці? Алеф — это заўсёды зычна. Зычна, да? Не сошлось. Нет, алеф заўсёды зычны гук. І як он гучыць? Ён гучыць якраз такі лёгка. І яго лёгка зразумець, толькі што мы яго не ідэнтыфікуем як зычны гук. Калі вы кажаце «алеф», то вот на пачатку это ён і гучыць. Да А, да таго, як вы кажаце. Нямецкая мова звучыць. Ну, не, это не прыдыханне. Ён сапраўды, это сапраўды вот гарлавы гартанны задні зычны гук. Ён сапраўды на еўрапейскай мове не ігнаруецца зусім. Калі вы гаворыце любое слово, якое пачынаецца з галоснага, вы на пачатку галоснага размаўляеце, калі вот вы скажаце, напрыклад, там «ба», і у вас «а» чыстае пасля «б», калі вы кажаце «аб», у вас «а» на пачатку, у вас на пачатку ёсць нейкі вот это некае змыканне. І таму мы яго пазначаем вот такой просто, як у гэты бок, як коска. А вот за тое аен, які мы таксама не чуем. Вот это уже это вельмі цяжкі, густы гук. Габрэйская? Ну, увогуле в семіцкіх мовах. Не толькі. І гебрайскай, там, і угарыцкай, і в арамейскай, і в арабскай сучаснай. Арабская маладзейшая мова за іх. Вот, з іншай групы семіцкай, але там таксама это вельмі заднеязычныя гукі. Мовы. Вот. Так што першая літара алеф, але это все зычнае, мы ж пішам толькі зычныя, мы галосныя не пішам. Алеф, йод, вау. А якраз тут вау пазначае галосны. Вау тут это метамерцыёнис. І вот это теперь вот тут в этом выпадку ён не зычны галосны. І мы яго тут вот не пішам, бачыце, ён просто пасля йод адразу пішам о. Потому что ён не пазначае зычнага. Гэта, значит, у кого ёсць Біблія, адразу агортвайце, будзем глядзець. Значит, это сапраўды, вот я пазбягала вот столькі гадоў, колькі мы займаемся, я пазбягала Ёва, хоць тыя гаворкі былі, і просьбы збіраць Ёва былі, самых розных прычынаў. Але мы яго ўжо зачапілі, і мы зачапілі фактычна вот гэтыя вот памяжоўныя тэмы, і мы ўжо зачапілі тэму зла і несправядлівасці. Так? І якраз вот, у сутнасці, тэкст, які пра гэта, гэта кніга Ёва. Вот. А памятаеце, мы казалі, што гэта сапраўды на старажытным Блізкім Усходзе новая тэма. Эта тэма не уласцівая старажытным культурам, старажытнаму мысленню. І якраз Ёў вот глядзіць, вот вся эта кніга глядзіць на свет нейкім такім вот зусім, з нейкім зусім іншага ракурсу. І таму ён здорава адрозніваецца ад іншых кніг, но мы зараз трохі больш пра гэта пагаворым, таму што Ёў это такая кампазітная кніга, таксама пра гэта напісалі. Вот. Але вядомы вельмі лорд Теннісон нас назваў Ёва, вот уявіце сабе, найвялікшай паэмаю усіх часоў. Сапраўды улюбёны тэкст, ён вельмі чытаны, вельмі шмат інтэрпрэтаваны, таму што ён дае прастору для інтэрпрэтацыі. Вы самі, калі пачытаеце, вот спрабуеце з гэтым разабрацца. Вот. Але вот ён сказаў, што гэта найвялікшая паэма старога і новага часу. Дакладна так. Ancient and Modern Times. Найвялікшы тэкст. І падставы, безумоўна, для гэтага ёсць. Мы у дванаццатым годзе выйшла кніга, адна з такіх, самых цікавых па кнізе Ёва, рабіна Гарольда Кушнера. Мы пра братоў Кушнераў з вамі раней яшчэ казалі в іншым кантэксце. Амерыканскі рабін, учоны Кушнер, і ён напісаў кнігу, якая завецца якраз, кшталту, як гэта лепей перакласці, калі благія рэчы здараюцца з добрай асобаю, так? З добрым чалавекам. Што тут, вот, па сутнасці, ён фармулюе галоўную праблему, якая кідаецца ў вочы, калі мы чытаем эту кнігу. Таму што там праблема, як бы, она больш складаная, больш глыбокая. Але сфармуляваць яе можна такім чынам, што сапраўды кепскае здараецца з добрымі. І чаму мы пра гэта ўжо таксама з вамі казалі, у чым палягае праблема? У тым, што вся гэтая традыцыя мудрасці заснаваная на тым, што калі ты сябе належным чынам паводзіш, то всё з табой будзе добра. То есть добрым добрае, кепскім кепскае. І мы гэтую максіму, што ўсім па заслугах, мы сустракаем у Бібліі шматкроць. У розных тэкстах, у розных кантэкстах, у розных кнігах. Бачым, што добрым альбо добра, альбо будзе, альбо абяцаецца, што ім будзе добра, а кепскім абяцаецца, што ім будзе кепска. І вот тут мы сустракаем сітуацыю, дзе абсалютна ўсё наадварот, так? Дзе выразна добраму вельмі кепска. І прычым не проста кепска, а кепска як бы ад рукі Бога. То есть она сапраўды ставіць вот з ног на галаву вот это разуменне маральнасці, справядлівасці. І таму яна вярэдзіць. Вот, у якім свеце мы жывем, вот это адно з пытанняў, вот, які Гарольд Кушнер якраз задае, то, што яму самае цікавае. Гэта пытанне, у якім свеце мы жывем. Што гэта за свет, у якім мы жывем? І вот это такія вот пытанні, якія адразу паўстаюць, гэта якія вынікаюць менавіта з таго, што гэтыя все вот няшчасці, несправядлівасці прыходзяць да вельмі добрага, пабожнага верніка, прыходзяць з падачы Бога, са згоды Бога. І тады пытанне паўстае, што это за Бог? Так? Гэта як бы пытанне нумар адзін, якое ніхто задаваць не хоча, але якое у кожнага абсалютна паўстае. Што гэта за Бог? Потым, памятаеце, у нас тут паўстала пытанне, чаму Бог так робіць, так? Вот мінулы раз. І вот это пытанне, чаму Бог так робіць, можна задаць много-много-много-много разоў у Бібліі. Вельмі много сітуацый, калі можна вот спытацца, чаму Бог так робіць. Але ў сітуацыі Йова гэта просто ўжо, ну, вот, знаете, уже, ну, нікуды не лезе. Это пераўзыходзіць усё ўяўленне пра Бога-чалавечыя адносіны. І тады вот сапраўды гэтае пытанне, вот это, какое там дзесьці вот у цэнтры этой кнігі, сапраўды, што ж гэта за Бог, які дазваляе такому здарыцца наогул. І вот гэтае, па вялікім рахунку, это пытанне, што гэта за Бог, які дазваляе, і далей вы можете што заўгодна казаць, вот туда, у выпадку Йова здарыцца несправядліваму там злу з справядлівым чалавекам, але гэтае пытанне, адпаведна, кніга Йова сталіся ў юдаізме асабліва вельмі папулярнымі, актуальнымі, жывымі, балючымі пасля Другой сусветнай вайны. Вот калі весь народ, які ўсё ж такі вот тысячагоддзямі адчуваў сябе абраным, што бы ні адбывалася, якія бы ганенні не былі, як бы там не гналі з адной краіны ў другую, якія бы там трагедыі не адбываліся, у якіх бы бедах там іх і насельнікі, большасць там, нацыянальная большасць не абвінавачвала, ўсё ж такі яно вот нейкім чынам яно укладалася вось у гэтае багаслоўе. Але Галакост не укладаўся ўжо нікуды. Там сапраўды вот тады паўставала пытанне, вот, што гэта за Бог, ці што гэта за адносіны з Богам і людзямі. І тыя пытанні, і яны працягваюць абмяркоўвацца, гэтыя пытанні. І іх людзі там пераводзяць там з плоскасці ізраільскай у любую жыццёвую плоскасць. Так? І там сапраўды гэта всё роўно вот сама гэтая праблема, што ж гэта за Бог, она вот вісіць. І вот яна якраз вось адна з праблемаў кнігі Йова. І вот мы таксама яшчэ пагаворым, як яна там раскрываецца, і наогул это, відаць, ледзь не адзіная кніга Бібліі, дзе можна паставіць такое пытанне. Што это за Бог і ўвогуле, што адбываецца з Богам? Пытанне, якое можна паставіць наўпрост да Бога. Вот не эпізадычна, чаму Бог так робіць, так? Ці што Бог хацеў сказаць. А наогул, вот, можа, кім ёсць Бог? Што ёсць Бог? То есть па самым-самым вялікім рахункам. Бо гэта бадай адзіная кніга, якая з гэтай грамаднай тэмы мае справу. І вот это, вот, і што гэта за Бог? Чаму Бог выпрабоўвае сваіх вернікаў? Так? Чаму Бог выпрабоўвае праведнікаў? Так, таксама, чаму, навошта? І як бы таксама такі яшчэ аспект, калі Бог абсалютна добры, калі Бог ёсць абсалютнае дабро, ці можа ён быць усемагутным? Таксама такія другасныя пытанні, пытанні, якія сапраўды пэўным чынам просто пра самыя такія глыбінныя рэчы, пра прыроду Бога. Вот, і той самы Гарольд Кушнер у газеце «Таблет» напісаў Артыкул пра кнігу Ёва, якраз па выхадзе сваёй кнігі, кніга была такая падкопленая, там варта было пра яе казаць. І там такіх таксама пару вельмі цікавых рэчаў было сказана, якія вот мы можам на нашы уступныя заняткі сабе ўзяць. Ён, вот якраз вот, тое, што я ўжо крыху закранула, ён звяртае увагу на тое, што вот на дзіва ў Бібліі, от колькі там, от колькі кніг, от мы вот, де, колькі разоў казалі, колькі там кніг, самых розных жанраў. І яднае іх, зноў-такі там вот некая ўсё ж такі, некая рэлігійная тэма, яднае некае дачыненне да Бога. І вот тым не менш, даведацца што-небудзь пра Бога з Бібліі вельмі цяжка. Сапраўды вельмі мала. Мала разгорнутых дыскурсаў, вельмі мала таго, што можна было бы вот вот на такое пытанне, вот, кім ёсць Бог, што ёсць Бог, пашукаць дзе-небудзь адказ і знайсці. Практычна, да, вот блізка да амаль няма. Вельмі, вельмі, вельмі мала. Просто вот літаральна гэтыя крупічкі раскіданыя там і сям. І вот ён цытуе свайго настаўніка Хешела, Абрагама Хешела, які казаў, што Біблія гэта не багаслоўе чалавека. Гэта антрапалогія Бога. Представляете сабе, так? Всё перакульваецца. Гэта не чалавечыя развагі пра Бога, а гэта як бы богавы дыскурс пра чалавека. Это богава антрапалогія, а не чалавечая тэалогія. І Біблія, наогул кнігі Біблія не так пра тое, от, кім ёсць Бог, як пра тое, кім чалавек мусіць быць паводле Бога. Значит, зноў-такі, это не про Бога, это больше про человека. Много знаходзім пра волю Бога, значыць, з чаго бы Бог хацеў ад чалавека. Але вельмі мала пра прыроду Бога. То есть, што мы можам, вот нават у практычным сэнсе, што мы можам чакаць ад Бога. І самае складанае, вот, як працуе Богава свядомасць. Вот, і насамрэч гэта яно так і ёсць. Бо тое, што у Бібліі мы знаходзім пра адносіны паміж Богам і чалавекам, альбо нават паміж Богам і народам, яно можа быць вельмі супярэчлівым. Могуць быць вельмі розныя сітуацыі, мы таксама пра гэта ўжо казалі. Што тая самая з'ява можа быць раскрыта абсалютна па-рознаму і нават па сутнасці процілегла. Вот, напрыклад, ёсць вот, у Ізраіля много ворагаў. Ізраіль змагаецца з ворагамі. Весь час. Это такая амаль перманентная з'ява. І у адных сітуацыях ворагі Ізраіля это ворагі Бога. Ці нават, скажем, вот во всей книзе Сыхода, да? Вот Бог з Моисеем, фараон супраць Моисея, фараон супраць Бога. То есть тыя, хто не ёсць вот, з Бога, з тым, з кім Бог, ці народ, ці асоба, ці сітуацыя, тыя ёсць ворагамі Бога. Але ў іншых сітуацыях ворагі Ізраіля это інструменты ў Божых руках, абсалютна неабходныя. Ну так вот, грубо кажучы, каб павучыць неслухаў. Так? Мы таксама вот гэта вот мінулы раз згадывалі пра кнігу прарока Ярэмы, там, дзе вавілонскі кароль Навукаднецар падыходзіць да Іерусаліму, і вот это прарок кажа, што ён прылада, ён боскі меч. Таму вы не мусіце яму супраціўляцца. Гэта дзеля вашай карысці. І такім чынам вот весь гэты вавілонскі палон, уся гэты 70 гадоў выгнання, гэта частка боскага плану. Это все. Яно так мае быць. Ну і вот такім чынам як бы аднолькавая сітуацыя, а абсалютна розныя ў яе развязкі. Там ці нават тыя сітуацыі прасцейшыя з хваробамі. У адных сітуацыях малітва ацаляе, ці нават як у выпадку прарока Ілішы, кого чамусьці стаўся Елісеем. У яго нават падымае памёрлага малітва, ажыўляе памёрлага. У другіх выпадках все тое самае, малітва тая самая, і пабожнасць тая самая, і вера тая самая, але хвароба не адыходзіць. Хвароба як была, так хваробаю і застаецца. Напрыклад, як святы Павел скардзіцца, да? Павел у сваіх лістах скардзіцца, што вось ён хворы. Я прасіў у Бога ацаліць мяне, але Бог сказаў: хопіць цябе маёй ласкі. Не памагае. Вот так бы тая самая ситуация, вот як тады, і сапраўды, што, вот пытанне, так, можа быць, што рухае Богам? Як вот такую ж кожную эту ситуацию прадбачыць, ці патлумачыць, ці развязаць, і адказаў няма, таму што сапраўды у кожнай сітуацыі ён будзе свой. Значыць, як працуе гэтая Богава свядомасць? Скажем, вот, ну, вот як ведаць, да, калі у якой сітуацыі якая-небудзь гора бяда ідзе, як вот выклік Богу, як тыя самыя там ворагі войны, а калі гэта сапраўды участка плану. Значит, вот две параллельные ситуации. Да? Вот, паводка у кнізе Роду. Значит, Бог якраз тлумачыць, чаму ён насылае паводку. Таму што чалавек, які вот, цалкам вот весь аддаўся злу, граху, Бог нават пашкадаваў, што стварыў чалавека. Таму што кажа, што зло — это памкненне ягонага сэрца ад самых дзён яго маладосці. І паглядзіце, вот, што разбіраецца, колькі там людзей жыве на зямлі і што з імі. Усіх падчыстую. Адным махам, так, адной паводкаю усё чалавецтва. І у кнізе Йоны, зусім іншая кніга, конечно, зусім іншы час, зусім іншы і зусім іншы кантэкст, але сітуацыя тая самая. Вось велізарны горад Нінева, які награшыў перад Богам, горад грэшнікаў, пасылае туды свайго прарока перад тым, як знішчыць горад, але збіраецца горад знішчыць. І Йона туды ідзе, верачы, што горад будзе знішчаны. Але горад паслухаўся Йону, навярнуліся, пакаяліся, і да вялікага незадавальнення Йоны Бог не знішчае горад. Ён аж крыўдзіцца, памерці гатовы. Чо ён мучыўся, стараўся, калі горад не будзеш яго знішчаць. Да? А та аднолькавая сітуацыя. Ці от паглядзіце, як у гісторыі з Абрагамам. Калі ён адпраўляецца ў Садом і Гамору, адпраўляюцца гэтыя падарожнікі боскія, каб знішчыць. І Абрагам пачынае выгандлёўваць. А калі там будзе 50 праведнікаў? Ну ладно, дзеля 50 не знішчу, а калі 40? Ну і дзеля 40 не знішчу, ну а калі 30? І кожны раз Абрагам з такімі мучэннямі ўнутранымі, нахабства сваё адчуваючы, да я кажа, ну а калі 10? Ну ладно, і калі 10 не знішчу, да? Зноў-такі, вот якія тут матывацыі? Вот як у гэтым што развязаць? І то есть, што мы па-звычайнаму ў Бібліі сустракаем менавіта вось гэтыя абсалютна розныя развязкі аднолькавых сітуацый, якія чалавека, які арыентуецца пэўным чынам на Біблію, штосьці там шукае, любую, нават з любой нагоды арыентуецца, з любой нагоды шукае, вот, скажем, што Біблія хоча там, што Біблія мае там на такое пытанне. Да, адказу няма. Інструкцыю няма. Не толькі інструкцыяў няма. Інструкцыя, то ясна, што няма, што гэта не падручнік. Але тое, што Біблія не падручнік маральнасці, таксама гэта самае вельмі складанае пытанне для сучаснага свету. Але не толькі няма інструкцыю, але і няма нават нейкай карціны, з якой можна было бы там зрабіць высновы. Это одна з прычынаў того, что, вот, пра што мы з вами казалі раней, што сапраўды варагуючыя якія-небудзь ідэалагічныя канцэптуальныя партыі будуць абапірацца на Біблію са сваімі процілеглымі канцэпцыямі. Што можна знайсці. Але гэта ладно, таму што сапраўды гэта, як бы, гэта все вельмі зразумела, бо это правда вельмі много і вельмі розных тэкстаў, рознага аўтарства, рознага часу і рознага жанру. Але ва ўсіх гэтых тэкстах немагчыма знайсці пра тое, вот, кім ёсць Бог і як працуе ягоная святоснасць. Ну. І вот, Кушнер кажа, што калі што, в прынцыпе, вот, юдэі базаваліся на Бібліі і ніколі асабліва, як бы, і пытання такога не паўставала, але пачалі распрацоўваць багаслоўе ўжо ў дыяспары, каб патлумачыць, вот, што гэта за Бог, патлумачыць, скажем, хрысціянам і мусульманам. Ну і заадно сваім адэптам, ўжо, скажем, ну, там Гамера пачытайце, напрыклад, так? Там багі все, што яны думаюць, адразу выказваюць, тут же ж вот камунікуюцца, все гэта падрабязна расказана, і вы у кожнага бога ведаеце, чаго ад яго чакаць і хто яны якія. Ну, у хрысціянстве і у ісламе гэта все больш нашмат складана, але зноў-такі ёсць нейкія базавыя дагматы. Але базавыя дагматы бяруцца ўжо з багаслоўя, а не з тэкста. І вось юдэі пачалі распрацоўваць сваё, па сутнасці, багаслоўе, якое вот оно цяпер ёсць, таксама вот у дыяспары, з тым, каб вот, патлумачыць і самім сабе, і свету, вот, кім і што это за Бог, кім ёсць гэты Бог. А ў Бібліі сама гэта вельмі рэдкая тэма багаслоўя. І вот, па сутнасці, кніга Йова адзіная кніга, якая працуе з гэтай тэмай. То есть наўпрост працуе з гэтай тэмай, якая ёсць, дзе вот пытанне, вот, кім ёсць Бог, якраз гэта пытанне цэнтральнае, ці адно з цэнтральных. Хаця што можа быць больш цэнтральнае, правда? То есть сапраўды гэта асноўнае пытанне кнігі. І гэта таксама адна з прычынаў таго, што кніга прывабная і кніга вось, складаная для разумення. Там та кніга, у якой вось праз пэўны канфлікт ідэяў паўстае вот гэтая боскі дыскурс. Так, калі Бог пачынае наўпрост казаць штосьці пра сябе і сваю працу. А вымагае яго на гэты дыскурс уся гэтая сітуацыя з Йовам і Йовавымі сябрамі, дзе па сутнасці ўзнікае канфлікт, такі вось гэты вот унутраны, глыбінны канфлікт паміж вот, як бы мовіць, чалавечым вобразам ці чалавечым жаданнем бачыць свет як маральную сферу. Там, дзе та сфера, у якой ёсць некая, ёсць, сапраўды ёсць справядлівасць, дзе ўчынкі маюць сваю прычыну, дзе ўсё мае свой сэнс. І з аднаго боку гэтае жаданне бачыць ва ўсім сэнс, бачыць ва ўсім яснасць. А з другога боку, вот, непазбежная рэчаіснасць, у якой чалавек сябе знаходзіць. І ў гэтай рэчаіснасці ёсць сэнс ці няма сэнсу, а добрыя людзі пакутуюць. І гэтых сітуацый вельмі многа. І вот у чалавека ўнутры, вот, у адукаванага чалавека, у чалавека, які вельмі многа думае пра тое, вот, як свет уладкаваны, як чалавечы свет уладкаваны, і што з гэтым рабіць. Вот узнікае, вот, всё равно узнікае гэты канфлікт. То есть, з аднаго боку, вот ёсць некая, як бы ёсць некая логіка, а з другога боку гэтая логіка парушаецца практыкай. Ось. І от, ну, і кніга, па сутнасці, вот, кніга Йова, па сутнасці, пра гэты канфлікт. нейкі канфлікту, потым у кнізе вынікае вот это некі дыскурс пра Бога. На гэты момант якія-небудзь, на гэтым этапе якія-небудзь пытанні ёсць? Пытанні ці развагі? Вось увогуле, адкуль пачынаецца зло ў Бібліі? Вось, калі ж Бог стварае, ён кажа, гэта добра, ён усім дае. Маральную такую ацэнку. Там не маральная ацэнка. Калі, зноў-такі, калі пачынаецца, як вы маеце на ўвазе па кнігах ці храналагічна, па напісанні? Уже самае, это вот, гэта добра, гэта самы першы раздзел, але ён малады. Ён адзін з самых-самых позніх. Але там вот это тов не азначае маральнасці. Ніякай. Яно азначае ацэнка якасці менавіта. Всё, это всё. У другім раздзеле, там, дзе дрэва, то вара, добра і зла. Так, вот это першы, это стары тэкст, вельмі даўны тэкст. І гэта тэкст, у якім вот добро і зло пастаўленыя побач. Але так, як яны пастаўлены ў гэтым кантэксце, дрэва веды добра і зла, добро і зло зноў не маюць маральнага значэння. Яны хутчэй ахопліваюць вот весь спектр усяго, што пазнавальна. То есть гэта мірыцам такі, так? Вот як процілегласці побач разам называем. Гэта чысты мірызм. Гэта дрэва веды добра і зла, значыць, дрэва веды ўсяго. У іншых тэкстах ёсць пра Бога, які ведае ўсё, добро і зло, з пасціга. Гэта розныя бакі аднаго і таго ж. І ані добро, ані зло у гэтым маральных канатацый не маюць. Там, дзе вот зноў-такі вот то, што мы ўжо згадвалі мінулы раз, дзе Бог гаворыць, нядобра чалавеку быць адному, яно вельмі прыгожа гучыць у кантэксце першага раздзелу, але конечно, па часе напісання гэта зусім розныя рэчы. Але калі вот вы всё роўна, калі вот як вы чытаеце скампанаваную ўжо Біблію, і вы чытаеце вот і гэта, і убачыў Бог, што гэта добра, і убачыў Бог, што гэта добра, па сутнасці амаль на ўсё, што ён робіць, з двума выключэннямі, і раптам вот нядобра, і вы адразу бачыце, што вот у гэтым ёсць сувязь нейкая. Так, штосьці вот. Хаця сувязі насамрэч у саміх тэкстах няма. Ну, в сэнсе, неправільна, недобра, неэтычнае, вот такое вось. Не так, як належыць. Это не, это штось не спрацавала хутчэй. Не працуе яно. Зноў-такі якасць. То есть, каб сказаў добра быць адному, значит, всё атрымалася, як ён запланаваў. А тут не атрымалася, нядобра быць адному. Зноў немаральна. Вось. І дзе мы далей бачым слова зло, асабліва часта раім ужываецца да людзей, злыдні, так? Злыя людзі, кепскія людзі. Яны ставяцца вельмі часта вот такую в эту апазіцыю пабожным людзям. І яны найчасцей разглядаюцца вот менавіта ў гэтым кантэксце, значыцца, што тыя, якія не ёсць, тыя, якія ёсць на другім баку, вот яны там, ну, і слухаюць Бога, так? Калі это спрасціць сітуацыю. А кепскія, яны штосьці, яны перакручваюць гэтае слуханне. Зноў гэта не, зноў вот это маральнага сэнсу тут няма. Йова не гаворка ідзе пра зло. Йова хутчэй там гаворка не так пра зло, як пра справядлівасць. Прычым пра вышэйшую справядлівасць, пра боскую справядлівасць, пра жыццёвую справядлівасць. І таму, в прынцыпе, гэты тэкст унікальны. Ён належыць да трэцяга раздзелу гэтага трохчаснага канону, як мы казалі, ёсць Тура, Невіім, Кетувім, закон, прарокі, Пісання. Вот гэта трэцяя частка, это Кетувім. Это третья частка, і яна увайшла, от мы калісьці таксама з вами канонам займаліся, калі хто памятае, яна увайшла вот у сакральнае пісьмо дзесьці напрыканцы першага стагоддзя нашай эры. Все Кетувім. Бо мы яшчэ ў Новым Запавеце, які пісаўся ў першым стагоддзі, бачым паўсюль альбо законы, прарокі. Або закон, або законы, прарокі. Часцей за ўсё закон, але досыць часта законы, прарокі. То есть бачым гэты шматстагоддзевую звычку да таго, што Тора — это ёсць сакральны тэкст, і вот эту маладзейшую звычку, што Тора і Невіім, законы, прарокі. Кетувім, адпаведна, наогул канон фармуецца вось у часе, калі да яго далучаецца Кетувім, это уже на самом уже большая частка Новага Запавету была напісаная. Але кнігі, безумоўна, старэйшыя. І Кетувім распадаецца на дзве часткі ў яўрэйскай традыцыі, тры вялікія і пяць малых. Вот пяць малых скруткаў і тры вялікія. Вот гэтыя тры вялікія, вот это, яны у розным парадку могуць быць. Это может быть вот псальмы, прыповесці і Йоў. Альбо Йоў, псальмы, прыповесці. Вот это вот тры вялікія кнігі з Кетувім, з Пісання. Всім зразумела тут, так? Тому што я не калі не зразумела, хто ўвогуле ніколі ў гэтай тэме не быў, можаце перапытаць. Просто мы пра гэта ўжо гаварылі не раз, не два. Таму калі не зразумела, то перапытайце што-небудзь, так? Ну. Закон — гэта Тора, прарокі — гэта Вот оно, вот Тора. Тора, пророки, Навиим. Тора, Навиим, Кетувим. Па гэтай анаграме Танах зовется, так? Кетубим — гэта Это Писание. Писание. Вот это закон. Тора значит закон. Навиим — это значит пророки в множном лику. И Кетувим значит Писание. Ну, калі бы подкресленное, оно читается як бы. Отсюда аббревиатура Танах. Вот я вот так, бо К у слововой позиции у конце слова будет як Х. Відповідно, вот так, Т, Н, Х. Тора, Навиим, Кетувим. Вот. І мы з вами весь час працавалі з першай часткай. І вот у мінулым годзе мы скокнулі у Кетувім, зрабіўшы Песню песняў, адну з пяці малых скруткаў. Вот. Гэтыя тры, яны яшчэ у іх вот у пазнейшай традыцыі, яны завуцца яшчэ ў іх такое Сефрей Эмет яны завуцца. Сефер — это кніга. Эмет — это праўда. Вот яны, вот это вельмі цікавая назва, яны ў традыцыі завуцца кнігі праўды. Вот такія тры кнігі праўды ёсць. Вот, псалтыр, прыповесці, Йоў. І пры гэтым гэта такія тры, ну, так бы мовіць, тры розныя праўды. Да? То есть, як бы, псальмы — гэта духоўная праўда, прыповесці — гэта жыццёвая ці практычная праўда, а Йоў — гэта ўжо філасофская і багаслоўская, тэалагічная праўда. Вот такія вот тры, гэтыя тры кнігі праўды. Вот, и все это, конечно, все, что мы с вами казали, все это вельмі добра гучыць. Можно еще раз повторить? Что? Псальмы — это Духовная Духовная. правда. Ну, я напишу, коли хочется. Прыповесці. А это жыццёвае, практычнае, як вам это вот? Практычнае. А я напишу тэалагічнае, так? Тэалагічнае. Але это філасофскае, калі хочаце, багаслоўскае, так? Вот тады якбы ты, праўда з розных аспектаў. Всё на месцы, так? Пакуль што. Пытанні ёсць такія? Потому что тут, глядзіце, мы это уже зачапляли. Таму што праблема пачынаецца з таго, калі мы пачынаем эту кнігу Йова чытаць. У кнізе Йова 42 раздзелы. Вялікая кніга, насамрэч вялікая. Немалая. І калі вы яе прачытаеце, наступны раз все, хто чытаў, перачытаеце, хто не чытаў, прачытаеце хаця бы два разы, што аднаго разу заўсёды старыя тэксты чытаюцца кепска, мінімум два разы прачытаеце, і пабачыце, што насамрэч гэта дзве кнігі. Іова? Так, насамрэч гэта дзве кнігі, скампанаваныя, склееныя такім чынам, што, як адзін разумны чалавек сказаў, яны як алей і вада, якія все роўна не будуць змешвацца, як бы старанна вы не спрабавалі іх гарманізаваць. То есть это кнігі, напісаныя ў абсалютна розным часе, у розных умовах. І па вялікім рахунку багаслоўе ў іх рознае, але персанаж адзін, і вот другая кніга спрачаецца з першай. Прычым яны вельмі, вельмі, вельмі нероўныя, можа, напишем, что тут вдвоем. Так? Одна книга это всего только разделы 1, 2 и 42. Вот и все. А другая это все остальное. Адпаведна, 3, 41. І яны ніяк, ніяк, ніяк не ідуць разам. Яны гавораць пра розныя рэчы. І вот безумоўна, адна з праблемаў нашага разумення кнігі Йова ўзнікае тады, калі мы не аддаем сабе справы, што гэта розныя тэксты. Калі мы іх спрабуем чытаць як адзін тэкст. Што уяўляе сабою гэта? Гэта гісторыя, да? Аповед. Гісторыя ў сэнсе аповеду, не ў сэнсе падзеі. Да? Гэта гісторыя пра праведнага чалавека Йова, якога на папушчэнні Бога там усе самыя горшыя, якія могуць быць няшчасці, абрынуліся. Па сутнасці, гэта гісторыя пра веру. Веру, якая ніводнага разу не пахілілася і была ўзнагароджаная. Гэта гісторыя з добрым канцом. Вот, яно ж, бачыце, якраз пачатак і канец. То есть у самой кнізе Йова атрымліваецца такі шчаслівы канец. Дзякуючы таму, што менавіта гісторыя са шчаслівым канцом вот так вот разарваная на дзве часткі і всярэдзіну встаўленая. Вот якраз тое, што Лорд Теннісон называў самай вялікай паэмай усіх часоў. Гэта паэма І гэта вельмі складаная паэма, якраз тая, што не дае ніякіх адказаў, але задае бясконцыя пытанні. І гэта якраз тая паэма, у якой будзе гаворка пра тое, і пытанне, што гэта за Бог, і Дыскурс пра тое, кім ёсць Бог. Гэта ўсё ў паэме. Гэтага няма ў гісторыі. Ну, у паэмы таксама своеасаблівы шчаслівы канец. Шчаслівы ў тым сэнсе, што у канцы гэтай паэмы Бог выходзіць такі на сцэну і гаворыць. То, што, в прынцыпе, это вот гэтыя все спрэчкі, канфлікты, праблемы развязаліся такім чынам, што яны змусілі Бога гаварыць. То есть, оно, як бы, гульня была вельмі-вельмі вартая таго. Гульня акупілася. Тому што раптам вось нейкія самыя, нейкія вялікія таямніцы адкрыліся. Але ці адкрыліся? Таксама яшчэ пытанне. Але ў кожным выпадку от, то Бог паўстае у самой гэтай паэме. Ну і зразумела, што персанаж тут быў. Але персанаж розны. То есть тут, ну, гэта сапраўды у гісторыі Ёў гэты персанаж, у паэме Ёў гэта прамоўца. Бо паэма это некалькі, это, ну, як можна было бы сказаць, трыялог, не дыялог, не дыялог, але гэта прамова, гэта гутарка, гэта спрэчка, лепш за ўсё сказаць так. То есть тут гэта, ну, тут вот просто сюжет, так? То есть тут сюжет, тут з завязкой, кульмінацыяй і развязкай. А тут спрэчка. Тут сюжэту няма. Калі вы будзеце чытаць, звярніце ўвагу на ўсё, што мы цяпер гаворым. Яны вельмі розныя з пункту гледжання мовы, вельмі розныя стылёвы. У гісторыі мова, так? Мова, ну, я напишу, ясная. Яна ясная, простая, выразная, з усімі вядомымі словамі, якія прыкладаюцца да ўсіх вядомых сэнсаў. А тут мова складаная, тут мова, тут вельмі, вельмі, вот просто можна напісаць, можа нават не, вот багатая, это таксама добра, вельмі багатая лексіка, але лепш напісаць складаная. Часам цьмяная, часам мы не можам нават, дакладна до конца сказаць, што з гэтым рабіць. Часам, зараз я вам спрабую, там ёсць такія рэчы. Вот прачытайце, это вельмі цікава, як у розных перакладах гэта будзе. Чацвёрты раздзел і 10, 11 вершы. Четвертый раздел, 10, 11 верш. Вот прочитайте, у кого, кто там будет, что робить. Рык льва и голос того, кто рыкая, молкнет. Зубы львянят, крышатся. Могутный лев гинет без добычи, и дети львицы рассеиваются. Іншие переклады есть? Читайте. Рыканье льва и голос львицы, и зубы львенят потрущились. Лев загинул, бо не имел добычи, и львеняты погублялись. Іншие есть? Как львы рычат и воют злые люди, но Бог их заставляет замолчать, лишая их зубов. Да, эти злые люди львам подобны, которые найти не могут жертву. Они умрут, их дети разбредутся. Только, але глядите, кто тут дзейнічае? Кто тут головный? Так. Нет, там вот не люди. Львы. Там львы. Там, у одних я чула 4, у одних 5 разов. Насамрэч там 5 разов. Львы, и все 5 разов это разные слова. Причем разнокоренные. Такого не знойдете нигде. Это по сути 5 синонимов. Просто мроя перекладчицкая, правда? Вы побачили, что все А что робить перекладчику? Так? Это 5 розных словаў, якія пазначаюць льва, і толькі льва, але по-рознаму. Розныя нейкія аспекты львінасці. Я вам нават іх магу напісаць, каб вы пабачылі, што это вельмі розныя словы. Яшчэ ёсць зубы скімна скрушаюцца. Каго? Скімна. Ну вось, бачыце, от скімны. Скімны пайшлі. Вот яшчэ капір рабі лиш. Ну, паглядзіце. Ар'е, сахал, капір, лави, лаиш. Абсолютно розныя словы. Это все лев? Это все лев. Это вот у гэтых два вершы маленькие, 5 розных львов. Это вот уявляете себе, это мова, да? Это собрать все по сутности в одну, это одна фраза. Это одна великая фраза. В этой одной великой фразе 5 розных слов для льва. И ну, гэта вам вельмі добры прыклад пра мову гэтай паэмы. Мова вельмі складаная. Мова вельмі, вельмі літаратурная. От, у гісторыі вы пабачыце, гэта па сутнасці мова фальклорная. Гэта як вот, легенда, як казка, так? Дзе сапраўды простай моваю, дзе мінімальнымі стылёвымі прыёмамі дасягаецца там максімальная глыбіня сюжэту. А тут сапраўды складаныя словы, сапраўды вельмі складаная мова. Так история это 1, 2 плюс 42. Вось так. Вот гэта гісторыя, вот гэта паэма. Паэма вельмі вялікая. Так? Прытым, да, ну па часе зразумела, так? Мы уже сказали. Гісторыя вельмі старая. Гэта, калі вы дзе-небудзь сустрэнеце, што Ёў адна з самых старых кніг Бібліі, гэта тычыцца гэтых трох раздзелаў. Яны сапраўды належаць да аднаго з самых старых пластоў всёй біблейнай літаратуры. А мы не можам старыя датаваць ніяк, таму што час гісторыі фармавання, вербальнага фармавання гісторыі, час запісання можа быць не запісана. Гэта гісторыя ніяк не фігуруе да таго, як яна вся ўзнікае. Значыць, вы мусіце сабе ўявіць, што калі пісалася гэтая паэма, гісторыя была вельмі добра вядомая. І яна магла быць добра вядомая стагоддзямі. Як зрэшты і функцыянуе літаратура, калі можна казаць пра вусную літаратуру наогул, літаратура ў старажытным свеце фігуруе як вусная вельмі доўга. У тым ліку сакральная. До того, как записать. Бо ёсць, вот, у сакральнай таксама, да сакральнай гэта вельмі датычыцца, да сакральнай літаратуры. Яна таксама, это традыцыя перадачы ад настаўніка да вучня. Яна записывается тады, калі наогул мяняецца вся эта цывілізацыйная сітуацыя, але не будзем у гэта заглыбляцца пакуль, што інакш мы адсюль не выберемся. А па-другое, яна яшчэ записываецца тады, калі гэты тэкст патрабуе перыядычнага публічнага выканання. Вот тады ён таксама ён чытаецца. Вот як там, скажем, гэтая паэма «Энума Элиш», бабілонская паэма пра стварэнне свету, якая просто рэгулярна на чацвёрты дзень свята Акіту Новага года, які пачынаецца на вясновае раўнадзенства, вот на чацвёрты дзень абавязкова ідзе стварэнне свету. І чытаецца велізарная паэма. Там, конечно, былі людзі, якія яе ведалі на памяць, але і, магчыма, чыталі яе на памяць год за годам, але на пэўным этапе яна запісваецца. І запісваецца ўжо ў такой у стабільнай форме. Мы маем 7 спісаў Энума Элиш, і яны вельмі блізкія адзін да аднаго. Нашмат бліжэй, там, чым нашы спісы Новага Запавету, напрыклад. Так? То есть яны сапраўды ўжо стабільны тэкст. Але гэта, вот ёсць тэксты, якія мы можам проста датаваць. Як, напрыклад, там вот тая самая кніга прарока Ярэміна абсалютна прывязаная да часу. А песня песні? Песня песні мы казалі пра гэта ў мінулым годзе. Мы зноў-такі казалі песню песні, мы бачым, што гэта новы тэкст па лексіцы. Мы не можам датаваць песню песню, мы бачым, што гэта тэкст позні. Лексіка позняя. Там не толькі Персізмы, там нават грэцызмы. Ну, адпаведна, калі ў біблійнай лексіцы ўзнікаюць персізмы і грэцызмы, это пасля персідскага часу. Гэта сапраўды позні тэкст. Але калі мы гаворым пра самыя раннія пласты, наогул самыя раннія, мы іх не можам датаваць абсалютна. Напрыклад, ёсць вот кавалкі ў псальмах. Таксама ёсць кавалкі, якія па сваім змесце, скажем так, па сюжэце, па сваім касмалагічным бачанні, належаць да самага-самага даўнага, да дзесьці вот да сярэдзіны бронзавага веку прыкладна, як мінімум часу. А все пісанае ўсё ж такі ўжо так, вся ж Біблія пісана ў першым тысячагоддзі, прычым пераважна дзесьці там самы ранні тэкст это 7 стагоддзе. Ну, вот, калі вам хто-небудзь расказвае пра 13 стагоддзе, это абсолютно неправда. Самые ранние записанные тексты это и то 7 стагоддзе, у нас подставаў няма так думаць, это просто мы вот па самих тэкстах так мяркуем. Самые ранние сведчанне пра тое, што ёсць пісаныя тэксты, это у кнізе Нееміі, калі Эзра выходзіць і чытае людзям кнігу. І там каротка пералічваецца, што ён прачытаў, і там больш-менш это сюжет не Пентатеюка, а Гексатеюка. То есть Тора и плюс Иисус Навин. Першыя 6 кніг. Мы сведчанняў іншых не бачым, што была кніга. Вот першае сведчанне ў самой Бібліі пра кнігу, ну, уяўляеце, гэта ўжо вяртанне з вавілонскага палону. І тады і ўзнікае гіпотэза, якая, вот, я не ведаю нават, як я спрэчу, што Эзра прывёз тую кнігу, якую ён там, ці ён, ці ягоная школа, там жа ў Вавілоніі напісалі. Вот это, як я вам казала сёння, што да часоў дыяспары не было патрэбы у сістэматычным багаслоўі. Яно ўзнікае тады, калі ўзнікае патрэба вонкавая. Як тое самае з пісаннем тэксту, калі гэтыя тэксты нейкія абгатаныя ўжо вельмі даўным часам, яны вядомыя на памяць, яны паўтараюцца ад настаўніка да вучня і чытаюцца ў нейкіх пэўных сітуацыях, у іх няма патрэбы для запісання. Калі ўзнікае сітуацыя таго самага вавілонскага палону, калі сапраўды народ апынаецца ў іншай цывілізацыі, дзе іншыя светабачанні, дзе іншыя людзі, дзе іншыя культуры перамешваюцца, дзеля захавання, і не толькі захавання сябе у гэтым разнанародным моры, а дзеля фармулявання для самога сябе, найперш і ўжо па-другому дзеля свету, па-другое дзеля свету, хто мы такія. Вот тут трэба запісаць, тут трэба сфармуляваць, запісаць, стабілізаваць. І таму, вот, калі мы гаворым пра самыя раннія тэксты, мы можам казаць, што тэксты маглі быць спісаныя, скажем, у 7 стагоддзі, у 6 стагоддзі. Але яны маглі быць запісаныя у, скажем, у 7 стагоддзі, а складзеныя яны маглі быць там, скажем, у 10 стагоддзі. Да? То есть яны маглі некалькі стагоддзяў ужо у стабільнай форме быць вядомымі. Але это наша з вами якая праблема? Мы пісьмовая цывілізацыя, правда, она ўжо ў нас скончылася, але мы 5000 гадоў жылі ў пісьмовай цывілізацыі. І ў нас, калі ёсць пісьмовая крыніца, это крыніца. Калі няма пісьмовых крыніц, всё астатняе гэта ўскоснае сведчанне. Ну, там, скажем, археалагічныя сведчанні, но іх трэба інтэрпрэтаваць адэкватна. Археалагічныя якія-небудзь рэчы, да? А всё, что па-за пісьмовымі крыніцамі, это только, это гипотеза. Известно, кто и когда соединил эти две книги? Нет, это абсолютно невядома. Толькі што зноў-такі зразумела, што яны вельмі разбежныя па часе. Што калі вот гэта сапраўды адна з самых старажытных пластоў біблійнай гісторыі, то гэта адзін з самых позных. Яны сапраўды разбежныя. Але ці быў калі-небудзь гэты вось сюжэт запісаны, у нас сведчанняў няма. Магчыма, ён быў толькі вусны, толькі фальклорны. Ён робіцца часткай гэтай вот багаслоўскай гісторыі, тады, калі гэтая паэма бярэ старую гісторыю да сябе. Калі гэтая паэма разгортавае дыскурс пра гэтага персанажа, пра саму сітуацыю гэтай веры, якая была выпрабаваная, вельмі жорстка выпрабаваная, выпрабаваная звыш усялякай меры. І тады, калі яна была выпрабаваная, гэтае пытанне не паўставала, што это за Бог такі, што это за свет такі. А калі гэта пытанне паўстала, вот тады гэтая гісторыя выплывае на паверхню. Мы тады вот з гэтым старым персанажам пачынаем працаваць. То есть стары персанаж робіцца нашым цяперашнім персанажам. Ну і ясна, што да яго дадаюцца яшчэ іншыя. Яшчэ іншая чацвёрка, яшчэ чатыры персанажа, чатыры чалавекі. Мудрацы все. Тры старыя і потым адзін малады. Так, то есть яны, які все будуць выказваць свае думкі. Яны все выказваюць вельмі складаныя думкі, яны все выказваюць вельмі цікавыя думкі. Там няма, от, там вот пустаслоўя там няма. Там сапраўды ёсць вот нейкія тое, што магло быць альбо традыцыяй выпрацавана, вот эта мудрасць традыцыі, або вот гэтыя нейкія індывідуальныя развагі вельмі адукаванага і непростага чалавека. Вот оно там все складаецца одно на одно. И читать это будет складана. Вот паспрабуйце сапраўды, вот паспрабуйце прачытаць і разабрацца ў гэтай філасофіі, у гэтых філасофіях, як яны ўтвараюць одну цельную рэч. Вот, так что вот яшчэ да розніцаў дойдзем, але вот тое, што гэта дзве розныя паэмы, яно сапраўды не было, калі яно вот это само ты пытанне вельмі слушнае, хто і калі іх злучыў, потому что гэта невядома. Яна прыходзіць да чытача, вот, да свету ўжо ў такім выглядзе. Вот у гэтым скампанаваным выглядзе, дзе змешваюцца незмяшальныя алеі і вада. Вот яна ў іншым выглядзе она невядомая. І таму яна і ўспрымалася светам заўсёды вот як это адна цельная гісторыя пра Ёва. Хотя, конечно, калі вы ее читаете, вы это не можете не бачыць, што штосьці вельмі моцна памянялася раптам, хаця бы стылёва, хаця бы лінгвістычна. Паглядзіце, калі ласка, ліст Якуба у Новым Запавеце. Вот Новы Запавет он часто вельмі нам дае гэтыя сведчанні пра рэцэпцыю Старога Запавета. У апостальскіх посланнях. Паглядзіце, это уже оно будзе у кагосьці перад Паўлам, у кагосьці пасля Паўла. Да? Ліст Якуба, 5 раздзел, 11 верш. Знайдзіце, калі ласка. Читайте. Вот же мы называем счастливыми тых, что вытрывалі. Вы чулі пра трываласць Ёва і бачылі канец яго ад Господа, бо Господ вельмі міласэрны і літасцівы. Вы бачылі трываласць Ёва і канец яго ад Господа. Значит, вот это ўзнагарода, так, які ён літасцівы. А гэта всё тычыцца вось гэтай гісторыі. І абсалютна не тычыцца гэтай. Таму што ў гэтай гісторыі няма трываласці Ёва і няма літасцівага Господа, які заканчвае гісторыю. А тут ёсць, а тут няма. І калі Якуб гаворыць у сваім лісце пра Ёва, маецца на ўвазе вот это цельнае ўспрыманне всёй кнігі, але толькі вот гэты сам сюжэт, пачатак і канец, уражвае як сітуацыя. Бачыце, што адбываецца? Потому что Ёв у паэме, Ёв, вот, глядзіце, вот тут вот можна яшчэ ведаць, вот вельмі важна напісаць. Вот тут вот вера, так? Это вельмі важна. Вера Ёва трымае. Прычым вера вельмі, такая вельмі сур'ёзная. Зараз трэба... Вот. Прочитайте, калі ласка, другі раздзел Ёва і 10 верш. Той адказаў ёй, ты гаварыла, як адна з неразумных жанчын. Так. И вот далее, и далее, что он сам говорит. Калі мы прынялі добрае з рукі Бога, то як жа нам не прыняць злога? Ва ўсім гэтым не зграшыў Ёў вуснамі сваімі. Бачыце, калі сапраўды там сітуацыя ўжо зусім катастрафічная, І жонка яму прапановвае, кажа: «Пракляні Бога і памры». Хулі. Там пра праклён ідзе гаворка, так? «Пракляні Бога і памры. І на гэтым все скончыцца». А Ёў кажа: «Ну, што ж, як добрае атрымалі, і благое атрымаем», таму што давер да Бога абсалютны. Значит, калі штосьці, вот эта вера, якая непахісная ні ў чым, то тут галоўнае — это сумнеў. У паэме не вера асноўная, асноўная, як бы, вот эта рухаючая сила Йова, а сумнеў. Ён раз за разам, ён праклінае сваё жыццё, праклінае дзень, у які ён нарадзіўся. І ён сумняецца у літасцівасці Богавай, у справядлівасці Богавай. Ён сумняецца раз за разам. Это два абсалютна розныя Йова у гісторыі і ў паэме. І пры тым, што, бачыце, вот як цікава, што вот па аб'ёме розніца, так? Тры раздзелы. Амаль уся кніга — гэта паэма. Это 90% тэксту, это паэма. А вот это тое, што кідаецца людзям у вочы, пра што абмяркоўваць, пра што гаворыць, это пра гэтыя тры. То есть пра тое, што напісанае прасцейшай мовай, пра тое, што больш яснае для разумення. І яно бярэцца за аснову, як бы за аснову кнігі Йова. А насамрэч гэта як бы, это вот, як той самы Кушнер казаў, гэта, кажа, багаслоўскі сандвіч. Такі. Вот, зверху, знізу, гэтая чыстая вера ўзнагароджаная, а ўсярэдзіне складаны, цяжкі, нестрававальны сумнеў. І от разам яны ствараюць вот эту абсалютна унікальную кнігу Йова. Ёсць яшчэ адна вельмі, вельмі важная розніца в гэтых, якая таксама паказвае, што это проста вот зусім рознага часу. Гэта тыя самыя номіна сакра, як Бог завецца. І у Йова тетраграматон. Так? Это Яхве. У історії. Дзе мы бачым Яхве? Яхве, гэта па сутнасці у Торы, там, от, этому, у першай частцы канону, гэта асноўнае імя для Бога. То есть гэта Божае імя. Яхве завецца Яхве, это тое, што я шмат разоў казала, што вот адна з самых вот неразвязальных перакладчыцкіх праблемаў, это тое, што самае важнае, самае частотнае слово в Бібліі не патрапляе ў пераклады. То есть чытач Бібліі на любой мове, апроч гебрайскай, на любой, абсолютно на любой мове, апроч вот этой такой малой традиции Новой Иерусалимской Библии, она на любой мове может быть, и ангельская, и французская, как называется, там, New Jerusalem Bible на своей мове, там, где Яхве, Яхве. А так читач просто не ведае этого слова, якое основное, якое просто вось вот, Оно Какого означает такого не что-нибудь? Есть какой-то смысл или нет? Или просто это Бог? Ну, лёгка спытацца, цяжка адказаць. Целую лекцию надо эту прочесть. Это лекцию, это в лепшым выпадку лекцию. Мы яшчэ зачэпім гэта. Так? Но адназначнага сэнсу няма. Такого празрыстага няма. Я вам зараз іншае слово пакажу, і вы пабачыце, якое нашмат прасцейшае. І вы пабачыце тады прыкладна праблему. Але вот у тым, што ўжо называецца там та Майсеевая традыцыя, там імя не ўжываецца. Яно, як бы, вот, мы калісьці пра гэта гаварылі, але наўрад ці хто-небудзь з вас памятае. Вот як скампанаваная Тора, яна таксама влучае ў сябе вот такі ёў дзве традыцыі, перамяшаныя, пераплеценыя такім вот чынам. Адпаведна, яна скампанаваная тымі, хто рабіў самую познюю традыцыю. Да? Хто апошні, той і перамог заўсёды. Хто апошні, той са старымі тэкстамі рабіў кампазіцыйна, што хацеў, не чапаючы саміх тэкстаў. Самі тэксты застаюцца ў сваім пераважна у сваім першазданным выглядзе, пераважна, але ясна, што там штосьці там мяняецца ўсё роўна. Але гэтыя тэксты перамяжаюцца. Вот як мы ўжо казалі з вами, што бачыце, вот як гісторыя стварэння, яна пачынаецца з маладога тэксту. Яны умоўна, вот вам зараз было просто вельмі лёгка зразумела, сюды вярнуцца там было месца. Умоўна. Гэтыя традыцыі, вот маладая завет, мы яе завем просто літарай П, это святарная традыцыя. Престор, так? Прист. Святарная традыцыя. Яна зарадзілася ў Бабілоне. Это бабілонская святарная школа, якая сапраўды прыйшла, якая па сутнасці задала тон усёй астатняй рэлігійнай біблійнай традыцыі. Гэтая школа, она была асноўная, она та, якая была вымушаная сфармуляваць сваю веру і саму сябе. Так? І вот гэты першы раздзел кнігі роду, вот з чаго пачынаецца Біблія. Она пачынаецца вот з этой гісторыі, на пачатку стварыў Бог неба і зямлю, гэта святарная традыцыя. А далей другі раздзел. Там, дзе і герой, тут, конечно же, ён тут не Ягве ніколі. Ён тут вот у першым раздзеле ён завецца Элогім, а далей по-рознаму. А это мы умоўна, яна правильно яе называць, конечно, не пі. Но это будет для вас уже зусім заскладана. То есть правильная такая корректная навуковая назва, это будет П и не П. Так, вот так. Потому что с П зразумела, больш не зразумела, калі ўзнікла, што рабіла, чаму рабіла. А другая, сабраная вот са старых розных гісторыяў, падобных на гэту гісторыю Йова, так? Але складзеных у цельны сюжэт. І замест, каб не пісаць это не П, мы яе пішам Йод ягвістычная. Это тая традыцыя, у якой Бог завецца Яхве. Вот. Яна неаднародная. Так? І вот глядзіце, вот гэтыя ягвістычныя пласты, это вот зараз я Еще раз, как? Ягве. Ягвістычная. Так. От імені Ягве, от імені Бога Ягве, адпаведна, она ягвістычная. Калі вы пішаце Ягве кірыліцай, пішыце, калі ласка, праз Г. Ніколі не пішыце, як цяпер стала модна, праз Х. Это розныя гукі, это розныя зусім літары, і ты карэктна пісаць толькі праз Г. Потому что я не пишу кириллицей, таму это вы можете сабе як заўгодна, но это адразу это вельмі важно, так? Ягве. Вот, дарэчы, калі там вы паслухаеце беларускія там ці расійскія каналы пра ізраільскага цяперашняга прэм'ера славутага Бібі Нетаньягу, все будуць і казаць, і пісаць Яху на канцы. А паслухайце той канал RTVI ізраільскі, там вы ніколі не пачуеце гэтага ху. Там гу. І пішацца, і вымаўляецца выключна Нетаньягу. Потому что, безумоўна, Ягу. Што вот гэтая хэ, это сучасная такая аберацыя. Это вельмі, вельмі, вельмі кепска, што оно так сучасна наогул пачалося всю літару H лацінскую перадаваць як хэ, это абсолютно неправильно. Потому что яна все ж таки, она да ха не мае дачынення. Грэцкая ха на лаціне перадавалася як CH. І калі в ангельскай мове яго няма, то стомах чытаецца як стомак. І эйх чытаецца як эйк. Калі от в ангельскай вы бачыце гэтыя літары, калі яны з лаціна адаптаваных грэцкіх словаў, то яны все чытаюцца як к. Архітэкт, тэхнолог. Так, technology, вот дакладна. Всё гэта, тое, што з грэцкай выходзіць на грэцкую праз лаціну. То есть это абсолютно іншы гук ад H. І гэта H, і ён ад, скажем, ад у раманскіх мовах ён не вымаўляецца зусім. Ола, іспанцы кажуць, а не галё, так? Ола, он просто не чуецца, да густога г, як в беларускай і украінскай мове. Это той самый гук, в принципе. Какой там Ягве, это не выбухное г? Не. Звичайно. Выбухное бы и у вас бы в х бы не перейшло. Ягве, як у беларускай. Вымаўляецца як па-беларуску. Но ён не такі. Таму ён лягчэйшы крыху. Але да ха ён дачынення не мае зусім ніякага. Зусім іншага. Так вось, Белорусы ближе к Богу, чем Россия. Бліжэй да літары, да сумяшчання лацінскай літары H і кірылічнай літары Г. От як у нас, напрыклад, ты паспрабуеце па-беларуску Гайдегер, так? Два розныя Г, одно выбухное, одно такое. Але ён не Хайдегер, ён Гайдегер. У русских все на ха. Ну ладно, это мы как бы это лингвисты, это уже не наше пытанне, мы пазней з вамі абмяркуем. Да, если- Дзеля чаго я гэта кажу? Зараз, каб вы зразумелі всю сітуацыю. Паглядзіце. Маладая традыцыя кампануе всё. То есть і стварае цельную рэч. Але калі вы будзеце чытаць толькі П, вот калі вот вы ухітрыцеся і прачытаеце всё пяцікніжжа толькі па П, адкідаючы вот всю эту старую гісторыю, то вы пабачыце, як Бог паступова раскрываецца. І як імя Бога паступова, паступова, паступова раскрываецца і кульмінуецца в этой Ехье ашер эхье, якое ён гаворыць Майсею. Але там будуць розныя ступені, у розных сітуацыях. І от там, скажем, калі вы Абрагама чытаеце, от, у гісторыі, у гэтай частцы, якая асноўная частка, там Ягве і Ягве з Абрагамам гаворыць. А пасля гэтай гісторыі Ягве там уже раз і некае іншае імя, уже штосьці па-іншаму сказана. Таму што там яшчэ не час. От паводле гэтай вот складанай гэтай канцэпцыі багаслоўскай Бога адкрыцця па імёнах у тым ліку, яшчэ не час. Але калі вы чытаеце ў тэксце, вы не заўважыце, таму што тэкст, ну, калі па-гебрайску чытаеце, конечно, там будзе Ягве. І вот тое самае, што мы маем тут. Зразумела тут, от, пра што я кажу? Таму што гэта зноў-такі это асобная тэма. Я просто каб вот мімаходзь, каб вы зразумелі, што называць Бога Ягве проста у усялякіх сюжэтных гісторыях, гэта хутчэй адзнака вот вельмі старых тэкстаў. І тут Бог не завецца Ягве, але толькі ў самым канцы. Тут таксама вот няма. Ён завецца замест гэтага, хаця можа, о, яшчэ і старонка, яшчэ одна. Вот. Эль. Памятаем, што такое Эль, да? Эль — это асноўнае семіцкае слово Бог. Эль альбо Іль, у залежнасці ад мовы. Але пішацца все роўна аднолькава. Все роўна гэта алеф ламед. Эль. Па-гебрайску Эль, па-угарыцку Іль. Алла з артыклем адсюль ж паходзіць. Таксама Элогім. Што такое Элогім? Гэта літаральна багі, але можа прымяняцца, ужывацца як Бог. Таму што Бог насамрэч это множны лік ад Элоах. У Йове яго няма гэтага слова, але гэта гебрайскае слово ад Эля вытворнае такое вось, і ў гебрайскай мове часта такое здараецца, не Эль, а Элоах. Ускладнёнае ад Элоаха, ад Эля множны лік Элім. Просто. Ну, ад Элоаха уже Элогім. Так вот, Эль завецца, Элогім завецца, або вельмі часта завецца Шаддаі. Вот калі вы будзеце чытаць, вы звярнеце увагу на Шаддаі, яго слова Шаддаі вы не пабачыце, яно будзе, відаць, што-небудзь кшталту всемогутны называцца, я так думаю. Это наогул. Вот мы вот зараз пра Шаддаі пагаворым, потому что мы таксама да гэтага больш не вярталіся, бо гэта наўпрост аповеду не тычыцца, але это вельмі тычыцца характарыстыкі кнігі. Всяго слова Шаддай, это вот я вам казала, что вот калі вы кажаце, што такое я, вот вы знаете, што такое Шаддай. Вот зараз паспрабуем патлумачыць, што такое Шаддай. Яно сустракаецца ў гебрайскай Бібліі 48 разоў. Большая з іх тут у Йове. Значит, для Йова это вельмі важное слово. Але зноў-такі трэба памятаць, што гэта у старых тэкстах яно можа значыць адно, у новых тэкстах яно можа значыць другое, у маладых тэкстах. Вот у гісторыі там весь час Яхве, там всё ў парадку. У паэме будзе Эль, будзе Элогім і будзе Шадай. І Яхве будзе ўжо напрыканцы. 7 разоў Эль Шадай разам. То есть, разам будзе вот і Эль і Шадай. Вот мы вот, можа, нават вот трошачку і паглядзім. Пачынаецца наогул гэтая традыцыя Шадай з Абрагамавай гісторыі. Зноў-такі з вельмі-вельмі старажытнага пласту. Давайте просто вот почитаем, как поглядели, что это такое. Вот хутенько мы Шадай поглядим и закончим. Поглядите вот книгу роду, так, на раздел 17, верш 1, 17.1. Там история, когда уже Абрагам стары, вот одно из этих апошніх объявлений. Вельмі важное объявление. Ветхий Завет? Ну, конечно. Самый первый раздел. Самый-самый первый. Авраам был 99 лет. Так. Господь явился Аврааму и сказал, я Бог всемогущий. Вот, и он сказал ему, что я Эль Шаддай. Вот докладно, я думаю, говорит. Я Эль Шаддай. Читайте далее. Ходи передо мной и будь непорочен. Угу. Далее? А, нет, в принципе, можно тут закончить. Мы, калі мы рабілі Абрагамавы цыкл, мы вельмі спыняліся на гэтай фразе, это вельмі важная фраза, але бачыце, там ему Бог аб'яўляецца. Значит, гэта як бы Бог сам гаворыць, я Эль Шаддай. А потым, 35 раздзел, 11 верш, аб'яўленне Якубу. Пасля Абрагама Бог аб'яўляўся Якубу. 35, 11 вельмі такое вот, прыгожае само абяцанне, прыгожае аб'яўленне, прачытайце яго, калі ласка. І сказаў яму, я Бог усемогущий. Вот зноў, і ён зноў сказаў, я Эль Шаддай, і далей. Расти и размножайся, народ и множество народов с тебе будет, володари со стегнов твоих выйдут. Бачите, что вот это вот плодися и множься, будут от тебе народы походить и короли народов с твоих стегнов. И вот это Эль Шаддай ему обвяшчае, гаворачы, я Эль Шаддай. Спачатку Абрагаму, потым Якубу. І потым вот кульмінацыйны момант, дзе вот зводзяць да Абрагамавай традыцыі, ужо ў кнізе Сыходу Майсею, 6, вершы 2-3. Вот хутенько глядзіце. И сказал Господь, говорячи Моисею, я Господь, який з'явився Абрагаму, Ізааку і Якубу, як Бог усемогущий. Ось. Бачите, что он говорит? И это вельмі важный момент, когда он кажет, что я, Бог, який з'явився твоим не сямейным, але продкам, Абрагаму, Ісааку, Якубу, як Эль Шаддай. Значит, вот таким чином оно сводится разом вот все это объявление. Значит, это связанное с Абрагамом традиция. Да? Разом, ну там іншие, давайте еще так само книга ліку, ці лікаў, ці лічбаў, ці чисел. 24:4. Іншая крышечку рэч. Говорит слышащий слова Божии, который видит видение всемогущего. Падает на открытые глаза. Вот это снова Шаддай, так, перакладзены всемогутны. І оно там наогул магчыма, дзесьці так вот, яшчэ ёсць один раз у другозаконні і ёсць один раз у псальмах, можам нават зараз не глядзець, ёсць Бог Хананеяў, які завецца Шаддзін. Потому что, зноў-такі, спытацца, што такое Шаддай, этымалогія непразрыстая. Цяпер вот варыянты, якія прапануюць, што значыць Шаддай. Гэта як бы такі вот яшчэ хананейскі Бог. Можна это записать. Значит, першае, што мы бачым, што вот звязана з абрагамавай традыцыяй. А вот паглядзіце, можа быць, можна вот в одно записать, Шаддаі, этымалагічна звязаныя з пустыняю, пустэльня, так? Альбо гара. Калі мы чуем Эль Шаддаі, сама канструкцыя патрабуе быць прачытанаю як Бог, Эль это Бог, Бог чагосьці. Вот так, напрыклад, калі я Бог Абрагама, так? Это не значит, что я Бог Абрагама. Бог чаго заўгодна. Эль Шаддаі это тады Бог Шаддаі, нейкага, нечага, якогасьці Шаддаі, што бы гэта ні было. Вот такія вот варыянты ёсць, вот глядзіце. Прычым таксама яны все вельмі цікавыя. Вот гэта тое, што пустэльня, яно навукоўцамі выводзіцца ад гебрайскага же слова садэ, якое значыць пустэльня, садэ. Праз ізраільскае вымаўленне с на ш. Памятаеце гісторыю з Шыбалетам? Так? Калі цэлы народ быў вынішчаны, десяткі тысячаў людзей, калі іх прасілі вымавіць Шыбалет, яны не маглі вымавіць, таму што іх шы няма ў мове, яны казалі Сібалет. Іх так вылічылі. Так вот гэта менавіта вот, як бы з гэтага вымаўлення дзе ш, а не с, што садэ, там свая раскладка ідзе філалагічная, як магло падвоіцца д, ну і вот это вымаўленне с на ш. То есть садэ ператвараецца ў шадэ, тады просто это эль Шаддаі, Бог пустыні. Такі варыянт, так? А што такое сама па сабе пустэльня? Што такое садэ? Вот мы яго перакладаем як поле, звычайна. Калі вот мы в тэкстах перакладаем, садэ перакладаем як поле, але гэта насамрэч поле, гэта роўна наадварот ад беларускага поля. Беларускае поле это ніва. А семіцкае поле гэта некультываваная зямля. Вот мы, калі мы пра песню песню казалі, мы гэта згадвалі. Сады это там, дзе дзікая прырода, дзе толькі дзікая расліннасць, дзікая жывёла там бегае, свая жывёла дзесьці на падворках, а там, дзе што жывёлы хасадэ, жывёлы польныя, мы іх перакладаем як жывёлы польныя, а это значыцца дзікія жывёлы насамрэч. Это всякие лисички, там, ваўкі, і львы тыя самыя, все, што хочаце, это все жывёлы сады. І тады гэта Бог вот этой некультываванай зямлі, і яно, так, вот это будзе зусім сваё багаслоўе, так? І варыянт пра гару, яно будзе з акадскага. Акадскага, вот ёсць акадскае слово шаду, што значыць гара, альбо слово вот з шадда альбо шадду, это жыхар гары, горац. Может быть, может быть. Причем, что это была вот эта шадда, это одна из назваў мариту. Тут целый народ, які в горах жили, вот их так звали, горцы. Вот. Тады гэта будзе бог гары. Так, вот, калі одна рэч, это бог вот этой поля, в сэнсе, всё, бог всё некультываванай зямлі. Іншая рэч, калі это бог гары. Калі это бог гары, тут цягнецца за сабой яшчэ вельмі вялікая месапатамская традыцыя гары як сакральнага боскага месца. І тады гэта будзе дзесьці, ну, зусім іншае ад поля, бо калі гэта боская гара, тады гэта значыць, вот, можа, уладар гэтай боскай гары, уладар свету, это там можа быць много-много-много, і таксама оно сваё багасловие на гэтым раскручваецца. Калі мы з Шадая прачытываем як гара. Уладар всесвету. Это не всесвет, гэта хутчэй менавіта канцэнтрацыя боскасці. Вот як той самы Алімп, напрыклад, грэцкі, так? Асноўныя багі, яны сядзяць на Алімпе. Там гэтыя багі сядзяць на Парнасе. То есть это гора сама по себе боская. Можна так інтерпретувати. Чоловік гори, Бог гори, вишийший за інших. Ну, на горах виший. Ну вот, скажем, горцаў завуць горцамі без канатацыі вышэйшасці. Але калі гаворка ідзе пра Бог гары, Бог гары, то тады гэта будзе не Бог канкрэтнай гары, а Бог богоў. Вот як сказаў, як Зеус, напрыклад, грэцкі, так? Вот, яго ніколі ў грэкі не звалі богам гары, але калі б назвалі, было б зразумела, пра што гаворка, так? Это одна рэч, вот глядзіце, это вот другая рэч, гэта паходзіць ад гебрайскага кораню шадар, і это вельмі, як бы, вельмі натуральна, вот это шадай вывесці да кораня, але шадар значыць разбураць. І гэта бог разбуральнік. Шыва. Гэта будзе, бо шадад это не просто разбураць, это яшчэ вот так вот пляжыць, нішчыць, як тое, што робяць ваяры. Звычайна вот з пакораным горадам, вот у старажытнасці, калі горад просто будзе вынішчаны разам з жыхарамі, вот это вот будзе тэ шадад. І яно таксама, ну, такое досыць складанае сам па сабе слова. І яно, вот ёсць арабскае слово шадид. Шадид значыць моцны. Яны этымалагічна звязаныя. Наколькі можа быць Бог разбуральнік, у гэтым сэнсе прачытайце, калі ласка, вот давайте мы хуценька, хуценька, ўжо мала засталося, Ісаю і Яэля, двух прарокаў. Дзве маленькія цытаты. Ісая 13:6 і прарок Яэль, Йоиль, там як он у вас будзе, ён будзе пасля вялікіх прарокаў другі. Пардон, шадид, что такое? Что? Моцны. Моцны, моцны. Это арабское слово, сучаснае, так? Можна бачыць паралель з Шывай разбуральнікам. Не, не. Іншая. Это будет притянутая параллель. Вот тут разбурэнне, у Бібліі гэта менш прасочваецца, як у гэтай прымітыўнай літаратуры. Але это важны вельмі момант, калі разбурэнне прачытваецца як неабходная частка стварэння. Вот, скажем, тая самая паводка. Так? Вот прочитайте, вот вы зараз побачыце трошачкі вот у Ісаі, тое, што я попросила, 13:6 і Яэля 1:15. Хто знайшоў, читайте одразу. Читайте, ибо день Господа близок, идет как разрушительная сила от Всемогущего. Зразумела? Разбуральная сила ад Яхве. Так? Там Всемогутный, там якраз мова. Там якраз может быть это Шадай. Поглядите, и Яэля поглядите, 1:15. Знайшли? Яэля, что? 1:15. У гэты дзень, бо блізкі ўжо дзень Господу, і прыйдзе ён, як спусташэнне ад Усемагутнага. Спусташэнне ад Шадай. Там оно ідзе, там гульня слова ідзе. Так вот, гэта спусташэнне, вот, як і ў всёй касмалагічнай карціне з да? Разбурэнне неабходны момант падрыхтоўкі да новага стварэння. То есть вы новага нідзе новага не збудуеце, калі месца занятае. Месца мусіць быць знішчанае, расчышчанае, каб штосьці новае было. І это ў касмалагічным сэнсе. Таму у нас у вельмі, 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 вельмі многіх касмалагічных гісторыях сусвет ствараецца пасля бойкі. Спачатку касмічная бойка адбываецца, і той, хто перамог, стварае свет. І яно, вот, што яно когнітыўна звязанае разбурэнне з моцу. То есть тады зразумела таксама, што будзе Шадай. Але гэта таксама яшчэ не ўсё. Ёсць яшчэ вельмі абсалютна іншы цікавы разварот, но можа значыць плоднасць, ці штосьці з гэтым звязанае. Таму што слова шадаем, вот, толькі тут одно «д», заўважце, шадаем, і гэта канчатак не множнага, але парнага ліку аем, так? Вот это. Йод нават не патрэбны. Это канчатак парнага ліку. Шадаем гэта грудзі. Грудзі. Грудзі ў парным ліку. І тут вельмі много чаго. Вот просто вот я не буду пісаць, але вот, паглядзіце, як оно звязана. Дарэчы, Таксама яно сустракаецца ў Бібліі, мы не будзем зараз это правяраць, як парны лік. І тады гэта можа быць альбо проста вот это вось Шадай вот са значэннем плоднасці, як прапаноўваюць некаторыя навукоўцы, альбо, хутчэй за ўсё, як топонім. То есть назва месца. Вот назва месца у нас некалькі разоў узнікае. У Сірыі Тель-эт-Тадеі, называецца гэта узгорак, ну Тель, так? Так? Двух грудзей. Зноў-такі грудзі ў парным ліку, так? Это назва мясцовасці. Ёсць, вот у бронзавым веку быў горад з назваю Тутул, это уже сумерскае слово, якое зноў-такі значыць пара грудзей. Так? То есть гэта можа быць, мы бачым, што гэтыя тапонімы былі. Гарады, якія зваліся грудзі ў парным ліку альбо пара грудзей, як дзве грудзі. У этой прикольницкой копии царя Соломона. Ну, гэта ў фільме. Я в книге, я фильм не глядела. Ну, это Индиана Джонс. Там называлось место, где я шукаю. Там, это, ну, там грудзі королевы Шебы. То зноў-такі гэта вельмі рэальная назва. Такая, там, потому что вот это два ўзгоркі побач, яны вельмі часта ствараюць такі вобраз, яны тады даюць нараджэнне тапоніма. І тады Эль-Шаддай это будзе бог мясцовасці, якая завецца Шадай, якая завецца пара грудзей. Так? То есть таксама такое можа быць. Але далей яно, эта традыцыя развіваецца вельмі цікава. І вот ужо ў Мідрашы, вот у гэтай, у гісторыях, інтэрпрэтуючых Біблію, Шадаем прачытваецца як акронім. Да? Прычым акронім это будзе просто-напросто Шомер Делатот Ізраэл. Ладно. Не пишу, но цікаво буде, але буде так цікаво. Это мидрашевые уже, да? То есть это уже позднее. Шумер — это шумар — это ахоўваць, пільнаваць. То есть шумер — это ахоўнік, вартаўнік. Да? Шумер, делит — это дзверы, тут только дзвярэй дала тот множны лік, Ізраэл. Вось, і вот вам это Шаддаі як акронім. Но гэта уже, это зразумела, што гэта уже фантазія тэма. А можна гэта інтэрпрэтаваць як две гары, двойственный свет? Калі ўжо ж сам тапонім інтэрпрэтуеце, вы можаце інтэрпрэтаваць, калі хочаце. Так? Але для Шаддаі самога наўрад ці гэта будзе. Бо калі гэта грудзі, то гэта грудзі, то гэта калі мясцовасць, то гэта мясцовасць. Дарэчы, вот гэтыя вот Шумер Далатот Ізраэль, Шаддаі, пісалі на гэтых мезузот, так? Это мезуза, вот это надпись, які там в дзверы вставляўся хаты, які ахоўваў хату. І вот на гэтых хатах просто пісалі Шаддаі, і мелася на увазе, што гэта Шумер Далатот Ізраэл, што гэта ахоўнік дзвярэй Ізраэля. Просто, так? І вот якраз в дзверы вы вставляеце гэтае Шаддаі. То есть гэта мідрашаўская інтэрпрэтацыя набыла сваё практычнае жыццё. І яшчэ одна. Мезуза заўсёды гэтая Не, Шаддай? яны розныя могуць быць. Она ніколі не бывае как уніфікавана. Але гэта вот варыянт. Да. І яшчэ от апошняе, калі оно зусім па-іншаму прачытваецца, калі вы Шаддаі падзяляеце на две часткі, потому што ше само па сабе, калі яно стаіць перад словам, толькі оно звычайна ше, але в прынцыпе локалізавацца як ша, оно таксама можа, это займеннік, это вот які, который. И оно может быть особное слово ашер, и оно может просто як ше доставляться до слова. Так? И вот тогда, калі вы его делите, у вас тогда атрымліваецца іншы корань. Так? Калі... Там так само могут быть это трошечки разные варианты. Самый складаный из них, это, конечно, это талмудичный. Само, галоўнае, што дае, так? Ше, а это дае слова. Само слово дае, яно значыць хопіць. Дастаткова. Так? Нават вот так можа быць, як хопіць. Альбо дастаткова, поўна. Тады будзе, адпаведна, Эль Шадай, Эль Шедай. Так? Бог які. І вот эта вот талмудычная інтэрпрэтацыя, она вельмі прыгожая. Это будзе Мі, это хто? Міше Амар дай Леаломо. Той, хто сказаў дастаткова нашаму свету. Хочете записать? Ну тут мі нам не трэба, тады мі, так вот будзе ше Амар в одно слово, так, і таму а не читаецца. Ше Амар дай і льо, тут уже будзе вот о, ло, омо. То есть это тады будзе вот снова те ш, да, і. Вот таким чынам. Той, хто сказаў, а што значыць той, хто сказаў досыць нашаму свету, гэта алюзія на сёмы дзень стварэння. Так, вот Бог ствараў, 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 тады всё створана, всё готово, досыць. Дай. І тады вот гэта яшчэ дай, это значит той, хто кажа дай. І тады, і яно тады яшчэ мае іншае значэнне, вот калі гэтае шедай, это тады яно як бы ідзе Эль, імя, супраць Элогім. Это такая уже богословская унутраная спрэчка. Вот. Эль Шаддай, Эль, які дастаткова. Не трэба казаць Элогім. Дастаткова Эля. То есть Элогім гэта ўжо збыт лішняе. Эль Шаддай. То есть Эля хопіць. Вот это имя Бога. Слово для Бога. Вот. І яно, вот яно ўжо, вось гэтае вот Эль versus Элогім, яно ўжо выводзіць на Яхве. Яно ўжо выходзіць вот на тэтраграматон, які вот Майсею, вот мы там вот мы Шаддаі паглядзелі, дзе ён адкрываецца, але калі Майсей пытаецца, у мяне спытаюцца, ну, Бог яго пасылае да ізраільцянаў у Егіпце, і Майсей упіраецца, не хоча ісці. Вот адзін з ягоных яшчэ пунктаў спатыкання, ён кажа, а спытаюцца, што за Бог цябе паслаў, хто ты такі? І тут тады кажа, это Эхе, Ашер Эхе. І гэта вось, і вот яно выходзіць на гэта Эль Шаддай. То есть это, як яго напісаць? Это Эхе, оно сюда мне не влезе. Ашер. Ашер это вот тое самае, што ше, толькі поўнае слово. Ашер это які который, займеннік. Да? Ашер, Эхе. І это вот тое, што ён кажа, а мы яго перакладаем, яго немагчыма перакласці, таму што яно, это лепш, ну, самое просты пераклад это я ёсць той, хто я ёсць. То есть это два слова повторно. Вы, в принципе, при пэўных раскладках філалагічных вы можете прочитать я буду той, кто я буду, и нават я буду той, кто я был. То есть это там, где вот это вельмі такое, бо уже богословские раскладки сюды идут вельмі вялікія на гэта эхе, шерахе. І яны звязаны таксама з гэтай вот дастатковасцю Шаддаі, так? Це дакладна гэтая дастатковасць звязана з гэтай шерахе. Это таксама у кнізе Сыходу. Тут гэтая вось вялікая рэч. Ну і вот вам, бачыце, розніца нават вот у гэтай номіна сакра, якая ўжываецца ў Йове. У гісторыі з аднаго боку і у паэме з другога боку. Но астатняе мы, здаецца, самае важнае сказалі. Да? Што это сапраўды вельмі, вельмі розныя тэксты, сапраўды тэксты, якія вот складаюцца ў адно цэлае, толькі хутчэй вот этим, прывязкаю да сюжэта і гэтым персонажам, які пакутныя. Вот. І тады застаецца, вось, і, вот застаецца гэтае пытанне, якое ставіцца ім, это вот тое, што, з чаго мы пачалі, это у якім свеце мы жывем. Бо, вот глядзіце, пытанне, ці гэты свет маральны, ці гэты свет нейтральны, маральна-нейтральны. Вот дождж падае і на добрых, і на кепскіх. То есть и все у свеце маральна-нейтральнае. Яно не добрае, не кепскае, оно ёсць такое, якое ёсць. І тады інтэрпрэтацыя вот гэтых вось пакутаў Йовавых будзе адна. І свет, які маральны па сваёй прыродзе, у якім ёсць сэнс, у якім ёсць вот нейкія гэтыя этычныя рытмы, у якім ёсць прычыны і наступствы, інтэрпрэтацыя будзе зусім іншай. Вот гэта сапраўды гэта кніга, она мусіць быць прачытаная вельмі уважліва. Вось. І трэцяе вымярэнне, якое яшчэ можа быць, это пытанне Йова і ці чытача, так? Вот это любимое пытанне людзей, там, за што мне гэта, так? Пытанне, чаму гэта здарылася са мной? І гэта пытанне, чаму, вот пытанне Йова, так? Чаму гэта здарылася са мной, оно можа быць пытаннем крыўды, можа быць пытаннем не крыўды. Чаму? І гэта все выходзіць разам на адно. Такім чынам, на наступны раз, значит, вельмі уважліва чытайце Йова, эта кніга вялікая, таму не адкладайце на апошні момант. Сапраўды пажадана, каб хаця бы два разы прачыталі. Паспрабуйце зрабіць вельмі, вельмі простае практыкаванне. Паспрабуйце раздзяліць, вось гэты тут вот, гісторыя зразумела, раздзяліць паэму на часткі. Структуру ўсёй кнігі Йова паспрабуйце вызначыць. Добра? Дамовіліся?